Кляшчы не дрэмлюць. За акном канец лютага, аднак выпадкі укусаў кляшчоў фіксаваліся яшчэ ў пачатку месяца. Прычына таму анамальна цёплае надвор'е. Спецыялісты адзначаюць, колькасць пацярпелых ад укусаў лясных жыхароў летась перавысіла лічбу 5000 чалавек, з іх 31% дети. Уже в 2020 году то по Брестской области зарегистрировано уже 8 укусов. И это жители Ивацевичского района, Барановичского, 4 человека с Брестского района и Березовский район. Половина из них – это дети. Укусы произошли при прогулках с собакой, на рыбалке, на собственном подворье. Маленькая непрыемнасць можа выклікаць сур'ёзныя наступствы. Кляшчы з'яўляюцца пераносчыкамі многіх інфекцыйных захворванняў, з якіх часцей за ўсё ў пацярпелых выяўляецца лайм-барэліёз і клішчавы энцэфаліт. Небяспечнымі на клішчавы энцэфаліт зонамі з'яўляюцца Белавежская і Ружанская пушчы, лясныя масівы ў Бярозаўскім і Маларыцкім раёнах і іншыя. Заразіцца ж хваробай лайма можна ад укусаў кляшчоў нават у Брэсце, у парку воінаў-інтэрнацыяналістаў, у Чырвоным двары на Дуброўцы. Чем коварные клещевые инфекции? Это поражение головного мозга при клещевом энцефалите. Воспаление головного мозга заканчивается, если не лечить, инвалидностью, параличами. Люди становятся инвалидами, могут быть на всю жизнь, если не обратиться вовремя к врачу и не назначить лечение. При лайм-боррелиозе поражается или кожа, или суставы, или мышцы, в том числе может поражаться и головной мозг. Рэпеленты, закрытыя дзені, самай узаемаагляды, перамяшчэнні ў парках, па тратуарах і дарожках – асноўная мера асабістай прафілактыкі. Юлія Селюк, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».